Добрый дзень, мяне завуць Кірко Наталя, я кіраўнік студыі беларускіх нацыянальных вырабаў саломкі «Саламяны цуд». І сёння, улічваючы той факт, што беларускае саломапляценне ўключана ў спіс ЮНЕСКО як культурна-нематэрыяльная спадчына, я хачу вам паказаць майстар-клас з нашай любімай і заўсёды карыстальнай плецёнкі вітога пляцення, такі званочак. Для гэтага нам спатрэбіцца 6 саломінак, такая каляровая стужачка і ніткі. Нам трэба гэту каляровую стужку завязаць у такую пятлю, як я трымаю. І гэты пук саломы раскласці такім чынам, каб тоненькія хвосцікі саломкі былі з аднаго боку, а шырокія хвосцікі былі з другога боку. І гэтыя тоненькія хвосцікі мы прывяжам да гэтай каляровай стужкі. Такім чынам раскладзем так, каб эта петля ішла ўніз з доўгімі саломінкамі, а гэтыя хвосцікі глядзелі ўгару. Затым мы прыступім да пляцення. Раскладзем у сваіх руках так, каб хвосцікі тарчалі ўгору, а гэтыя доўгія хвасты мы раскладзем па гарызанталі. Адна саломінка адна каля адной. І такім чынам, каб мы трымалі гэта ў левай руцэ расклад саломы паміж сваіх пальцаў. Выберам одну саломінку, першую, якую нам неабходна пакласці на другую саломінку, а другую трэба пакласці на трэцюю саломінку і так вакол гэтага пука хвосціка саломінак. Покажу вам. Так як мы глядзім зверху ўніз, у нас будзе выглядаць, як быццам гэта нейкая місачка, але гэта будзе адваротны бок нашага бубенчыка. Калі мы зробім одно кола, нам неабходна наступнае кола саломінку класці не зусім адна на адну, не такім чынам, а саломінку каля саломінкі, каб расшырыць наш бубенчик. Так, колы 2, 3, можа 4, залежыць ад таўшчыні нашага бубенчика, мы павінны класці саломінку каля саломінкі. Першую на другую, другую каля трэцяй, трэцюю каля чацвёртай. Калі мы гэта ўсё ўдала і прыгожа выканаем, мы будзем нарошчваць вышыню нашага бубенчика. Тады ўжо нам спатрэбіцца класці саломінку абсалютна на саломінку. Не зводзіць яе ў сярэдзіну і не адводзіць на краі задалёка, а проста звычайным чынам класці саломінку на саломінку. Каб ён быў яшчэ вышэйшы, каб прадоўжыць яго вышыню нашага бубенчыка, мы павінны працягнуць саломінку, уставіць одну саломінку ў другую. Але ў нашым выпадку, гледзячы на наш бубенчык, я лічу, што нам хопіць. Для таго, каб скончыць гэты бубенчык, нам трэба саломінку схаваць астатнюю пад наступную, пад саломінку. Вось такім чынам. Гэтыя хвасты мы абрэжам, каб ніхто не здагадаўся, як мы гэта прыгожа выканалі. Але я люблю паказваць дзецям. Лічу, што моя місія гэта навучаць наступныя пакаленні і захоўваць нашы традыцыі рамяства.
Вот вітое плеценне гэта рогі казы, вітое плеценне гэта шыя лебедзя, ці гэта ваза нейкая, ці рознае аздабленне, як плоданожкі кветак. Ва ўсіх відах пляцення, ва ўсіх вырабах вітое пляценне ўдзельнічае вельмі важны кампанент. І так выдатна, так прыгожа робяць толькі беларусы. Гэту адметнасць нам надалі спіс ЮНЕСКО. Вітое пляценне таксама вельмі ўдзельнічае ў утылітарных вырабах. Напрыклад, такая карзінка. І яно так закручана, іншым чынам закручана. Вялікая адметнасць беларускага вітога пляцення, што беларусы плетуць яго і правай рукой, і левай рукой. Гэта залежыць накірунак гэтых хваляў. А потым спалучаюцца вельмі прыгожыя аздабленні. Перед Новым годом я покажу вам майстар-класс саламянага павука. Чаму павука і чаму перед Новым годом, як это ўзаемадзеянне, я раскажу вам по ходу того, як мы будем выконваць. А спачатку нам неабходныя саломяныя трубачкі абсалютна аднолькавай даўжыні, напрыклад, такія, але нам трэба іх 12 штук. І нам трэба на нітку з іголкай набраць 4 саломінкі. Такім чынам, вось пропускаю гэту іголку з ніткай, каб 4 саломінкі былі на адзінарнай нітцы, да яшчэ заставаўся хвосцік гэтай ніткі з аднаго краю, а з другога краю у нас было сабрана 4 саломінкі. Дзве, 3, 4. Гэта традыцыя збіраць саламяныя павукі да нас, беларусаў, прыйшла яшчэ здаўніх, да хрысціянскіх часоў. Тады, калі беларус яшчэ не разумеў, адкуль падае павук, і чаму за ім цянецца нітка, і што гэта за павуцінне. І яны надавалі гэтаму магічныя якасці. І лічылі тады беларусы, што калі павук наплёў гэта павуцінне, значыць ён сябе так ахоўвае, гэта нейкая пэўная магія. І тады беларусы вырашылі, у нас жа шмат саломы, чаму мы не можам зрабіць те саме, як і павук. І сталі выконваць саламяныя павукі. Калі я забрала гэтыя 4 саломінкі на нітку, я звязваю хвосцік з ніткай на 2 вузлы, так, каб гэтыя 4 саломінкі злучыліся ў квадрат. Вось так. 2-3 вузлы абавязкова. І яшчэ называю на іголку 2 саломінкі. Трэба крышку патрасці, каб іголка вылезла. Затым прывязваю гэтыя 2 саломінкі для любога вугла, чым правага, чым левага, не мае розніцы. Завяжу таксама на один вузел, пропускаю гэту іголку ў квадрат, каб злучыліся саломінкі, не звыш моцна цягваю, бо нітка можа разрэзаць салому. Адну зрабіла пятлю, другую пятлю ў квадрат і ў пятлю іголку, і я завязваю вузел. Затым зноў 2 саломінкі нанізваю на нітку. Ага. Другая. І знову прив'язую до наступного вугла. У квадрат іголку 1, у квадрат іголку 2, і ў гэту пяцельку я прасуну іголку, так, каб завязаўся вузел. Калі ў мяне скончылася нітка, гэта ніколі не пытанне, мы давяжам нітку да той, якая ў нас застаецца. Звыш доўгай ніткай прасаваць таксама не вельмі зручна, таму што яна блытаецца і перашкаджае нам збіраць саломінкі. Прасцей крышку давязаць часамі. Я нарэзала саломінкі даўжынёй 10 см, але яны могуць быць і 20 см, могуць і 2 см быць. Таму нітка можа быць доўгая, але калі нас звыш доўгая, мы блытаемся, і нас гэта турбуе, перашкаджае выконваць працу. Так. Далей, зноў 2 саломінкі. Штосьці не пролазіць наша іголачка. Мы крышку патрасем эту саломінку, каб іголка пад сажам
свого матеріалу спустилася вниз. Наступну соломинку. І знову в угол прив'яжемо. І знову зав'яжемо вузол. Ось, і нитка розрізала соломинку. Але ми так сховаємо эту нитку, щоб гэта, як видать, не було. Повинна сказати, що наші далекі продки збирали солом'яний павук на конський волос, бо нитки вельми шкодували. Нитки треба було виробляти, це був вельми складаний, доступний матеріал, над ним шмат було праці, тому солом'яний павук збирали на конський волос. Такий солом'яний павук у білоруській хаті висів на протягу года. Його вішали на Рождество. Затым, як приходив один год, його повинні були спалити з той кепської негативної енергії. Бо коли чоловік заходив нейкі ў хату, солом'яний павук ворушився від повівів повітряних мас. Але білоруси були яшчэ, мало того, що ще не християнами, то зусім не адукаваними. І не ведали, що значить теплі, а що значить холодні повітряні маси. І решили, що коли прийшов чоловік і заворушився павук, це нейкі злодій, подумав він кепсько про нас. Повинна сказати, що до нашого часу ця традиція не існує як традиція білоруської культури, і ми заховуємо елемент білоруської культури. Ми вже давно християни і не віримо в ці всі язичницькі обряди, але заховуємо це як елемент народної культури. Коли ми зібрали так цей солом'яний павук як узорку, нам треба зібрати цю узорку як у октаедр. Це значить зв'язати цей вугол разом з цим вуглом. Поднимаем вверх и связываем их поміж собой. Зараз здесь треба ниточку зробити. Так само на 2-3 вузли. Раз вузол. 2 вузол. Затым зв'язуємо гэты і гэты вугол, але ў адваротным накірунку. Хобана, і паўтрымаўся октаэдр. Каб гэты саламяны павук не быў такі крохкі, гэты ромбік, октаэдр, каб ён быў моцны. Але гэта вы можете даведацца, калі да мяне прыйдзеце ў студыю на заняткі. Запрашаю! Вось наш октаэдр. З такіх октаэдраў збіраўся вялікі павук. Наприклад, ось такі. Так він зв'язувався поміж собою, чи тут протягувався, чи тут протягувався. І робив все більше і більше і більше.